Горад Ліда на Гарадзеншчыне размясціўся на плоскім плато з двух бакоў аточаным рэчкамі і балотамі. Хоць сёння гэтае 100-тысячнае паселішча далёка перарасло натуральныя межы, акрэсленыя рэкамі Лідзейка і Каменка, уся гістарычная частка горада месціцца паміж іх рэчышчамі. Праўда, Каменка даўно ўжо схаваная пад зямлёй у бетонныя трубы. Больш за 700 гадоў таму назад якраз у пункце зліцця дзвюх рэчак на пясчанай дзюне, акружанай балотамі, пачыналася гісторыя Ліды. Гісторыкі і археолагі неаднакроць спрабавалі і спрабуюць знайсці самыя раннія матэрыялы па гісторыі горада Ліды, другога па велічыне ў Гарадзенскай вобласці пасля абласнога цэнтра. Таксама я ў 1983 годзе праводзіў разведвальныя археалагічныя раскопкі. Нічога новага ці сенсацыйнага. Найбольш раннія матэрыялы, керамічны посуд 14 стагоддзя, знойдзены ў непасрэднай ваколіцы замка. Самыя вялікія раскопкі праведзены ў замку. Яны пачаліся яшчэ ў канцы 70-х гадоў 20 стагоддзя пад кіраўніцтвам Олега Трусова. Таксама самыя раннія матэрыялы датуюцца першай паловы 14 стагоддзя. Каменныя вырабы там знойдзеныя не лічацца, бо стаянка эпохі палеаліта на месцы будучага замка існавала на некалькі тысячагоддзяў раней. Адзіным кірункам, магчымым для росту горада ад замка, аточанага балотамі, быў паўночны. Там ляжыць больш высокае сухое плато. Так і сталася, прынамсі можна меркаваць па захавалай гістарычнай планіроўцы горада, і тое пацвярджаецца археалагічнымі раскопкамі. Што мы ведаем пра самы ранні перыяд гісторыі Ліды? Калі як узнікла паселішча, самае старажытнае паселішча на месцы горада? Якая сувязь паміж замкам і горадам? Як кшталтавалася гісторыя Ліды ў познім сярэднявеччы і ў ранні новы час? Пра ўсё паговорым на месцы ў Лідзе. Пра пачатак горада Ліда звестак не захавалася, таксама, як і амаль пра ўсе старажытныя беларускія гарады. Першае непасрэднае ўпамінанне паселішча адносіцца прыблізна да 1340 года, калі вялікі князь ці кароль Літвы і Русі Гедымін згадаў Ліду ў сваім тастаменце, складзеным незадоўга да смерці. Археалагічныя раскопкі таксама не могуць выявіць дакладную дату першага паселішча, а толькі прыблізную, плюс-мінус паўвека. Менавіта першая палова 14 стагоддзя. Адно несумненна. Уся гісторыя горада цесна знітаваная з яго замкам, пра які мы таксама ведаем няшмат з пісьмовых крыніцаў. Гісторыкі толькі здагадваюцца, што ягонае ўзвядзенне па ўзору нямецкіх ордэнскіх замкаў магло пачацца пасля слынных лістоў Гедыміна да гарадоў Ганзы ў 1323 годзе, якімі гаспадар запрашаў у Літву нямецкіх каланістаў, у тым ліку рамеснікаў будаўнічых спецыяльнасцяў. Лідскі замак меў задачай закрываць крыжакам дарогу да першай сталіцы Вялікага княства літоўскага Наваградка. Пабудова замка цалкам змяніла сітуацыю паселішча, можна сказаць, ажывіла яго. Бліжэй да замкавых муроў пачалі сяліцца сяляне і рамеснікі, якія працавалі на ўтрыманне залогі. Здабываць замак неаднойчы прыходзілі крыжакі і крыжаносцы. Сярод якіх былі радавітыя рыцары з Францыі і Англіі. У 1387 годзе Ягайла заснаваў у Лідзе адзін з першых касцёлаў у Вялікім княстве літоўскім. У 15 стагоддзі у Лідзе жылі палітычныя эмігранты, татарскія ханы Тахтамыш і ягоны сын Джалал-ад-Дзін, які камандаваў татарскімі аддзеламі Літвы ў Грунвальдскай бітве. У 1590 годзе горад атрымаў магдабургскае права і герб з выявай льва і 2 ключамі. У 17-18 стагоддзях Ліда цярпела ад усіх войнаў, якія вяла Рэч Паспалітая, а падчас паўночнай вайны шведы зруйнавалі замак. У 70-е гады 20-го стагоддзя пачалася ягоная доўгая рэстаўрацыя,
якая закончылася толькі ў пачатку 21 стагоддзя. Афіцыйнай датай заснавання Ліды сёння лічыцца 1323 год. Раней дата была трохі іншая. Гэту падзею адзначае вельмі цікавы густоўны помнік. Грамадная мясцовая камяніска са шліфаваным адным бокам у выглядзе ліста з картушам. І на ім пададзены тэкст тастамента Гедыміна, які пераказаў нам беларуска-літоўскі летапіс. В гэтым тэксце напісана, што Гедымін падзяліў паміж сваімі сынамі дзяржаву і кейс тутовій, трокі старыя, за сім княствам жамойцкім, і з гароднаю, і з коўнаю, упітаю і лідаю. Але гэты тастамент напісаны прыблізна каля 1340 году, і вось гэта першая рэальная згадка Ліды ў пісьмовых крыніцах. Вось гэтая дата, 1323 год, гэта дата знакамітага першага пісьма Гедыміна да паўночна-нямецкіх гарадоў, якія выходзілі ў Ганзу. І в гэтым пісьме гаворыцца, што запрашаюцца ў дзяржаву Гедыміна ў Літву прадстаўнікі ўсіх прафесій тагачаснага заходнееўрапейскага грамадства, гандляры, святары каталіцкія, рамеснікі, пералічваюцца рамеснікі розных прафесій. І ніякай згадкі пра Ліду там немашака. Але па логіцы запрашаліся рамеснікі, у тым ліку будаўнікі. Значыць, у тым годзе мог пачацца будавацца лідскі замак, і тым годзе магла пачацца Ліда. Гэта, канешне, ўся дата вельмі і вельмі умоўная. Ліда ад самых сваіх пачаткаў горад нетыповы. Тут няма такіх выразных аб'ектаў сярэднявечных, як Гародні, Менску, ввогуле любых старажытных гарадах Беларусі, там замчышча, гара, рэчка злівання, гарадзішча і так далей. Тут гэта нічога немашака. Тут пры зліянні двух балоцістых рэчак толькі мураваны замак, які збудаваны ў 14 стагоддзі. І вось у 80-е гады мне давялося рабіць шурфоўку па ўсёй тэрыторыі горада Ліды з мэтай вывучэння культурнага слоя, якая глыбіня, які тут ёсць найбольш старажытны культурны слой, калі горад пачынаўся, дзе было пачатковае ядро горада. Акрамя таго, выкарыстоўваліся матэрыялы бурэнняў геалагічных, таму што на месцы новай будоўлі робяцца свідравіны на глыбіну до 20 метраў, каб вывець структуру грунта. І верхні слой, который культурны слой, звычайна абазначаецца словамі насыпны грунт цёмнага колеру. Вот я вывучаў гэтыя матэрыялы, сам праводзіў раскопкі. І вось тут, менавіта побач з замкам, у 400 метрах ад замка на тым узвышшы невялікім, выяўлены культурны слой магутнасцю 1,80 сантиметраў. І менавіта тут, в гэтым месцы, знойдзеныя самыя старажытныя матэрыялы, якія ввогуле знаходзіліся на тэрыторыі Ліды, которые можна звязаць з горадам. Гэта 14 стагоддзя. Больш дакладна мы сказаць не можам. Дзесьці ў 20-е гады 14 стагоддзя пачалося будаўніцтва магутнага мураванага каменна-цаглянага лідскага замка. Адмыслова выбранае месца пры зліянні двух балоцістых рэчак вялікім князем Гедымінам. Гэты замак меўся стаць і стаў адным са звенняў лініі замкаў, спецыяльна збудаваных для абароны ад Тэўтонскага ордэна. Замак меў слаўную доўгую гісторыю, пра гэта мы ўжо гаварылі, але для нашай тэмы самае галоўнае, што менавіта, на маю думку, менавіта ад будаўніцтва замка быў дадзены імпульс да развіцця паселішча Ліды. Па матэрыялах раскопах маіх, што, праўда, невялікіх на тэрыторыі горада, я прыйшоў да высновы, што, магчыма, яшчэ да будаўніцтва замка тут, на гэтым пясчыстым узгорку, паміж двумя рэчкамі існавала невялікая вёска. І менавіта замак, які пачаў будавацца ў першае дзесяцігоддзе 14 стагоддзя, даў імпульс да развіцця гэтага паселішча, якое пазней вырасла ў горад, і развівалася яно ў паўночным кірунку на высокім якраз гэтым плато паміж двумя рэчкамі Каменкай і Ілідзеяй. Замак заўсёды адыгрываў важную ролю ў жыцці горада. Тут мелі месца вялікія выдатныя палітычныя падзеі і абарона ад крыжакоў. І тут сяліліся палітычныя эмігранты. І тут пазней, у 16-17 стагоддзі, калі замак ужо страціў такое важнае абарончае значэнне, тут размяшчаліся інстытуцыі, адміністрацыя лідскага павету. Это значыць, яшчэ аж до 18 стагоддзя менавіта гэты замак да пачатку 18 стагоддзя быў адным з цэнтраў гарадскога жыцця. Другі цэнтр быў на плошчы з ратушай.
Тое, што ў Лідзе стаяў магутны замак, моцна ўплывала на жыццё горада. Сюды прыходзілі крыжакі да Грунвальскай бітвы ў 14 стагоддзі, пачатку 15 стагоддзя штурмавалі гэты замак. У 1405 годзе Вітаўт прывёў сюды ў палон сям'ю смаленскага князя, і князь сюды прыходзіў пад Ліду, каб гэту сям'ю сваю выратоўваць. У 1433 годзе падчас міжусобнай вайны за ўладу у Вялікім княстве літоўскім замак спаліў Свідрыгайла, бо тут быў гарнізон Жыгімонта Кейстутавіча. Усё это было. Але горад паціху развіваўся, і ў ім сфармавалася такая еўрапейская планіроўка з двумя цэнтрамі. Першы цэнтр – это замак, прадстаўніцтва дзяржаўнай улады, і другі цэнтр на адлегласці, ў данным выпадку каля 800 метраў, гэта рынкавая плошча з ратушай. У 1590 годзе вялікі князь надаў Лідзе магдебургскае права і герб. Это леў і скрыжаваныя ключы. Вельмі сімвалічны герб. І, натуральна, тут на плошчы была збудаваная ратуша драўляная, а мураваная ратуша ўзнікла ў 18 стагоддзі. Яна стаяла прыблізна вось на той самай асі, дзе ты сталінскі будынак пасляваенны, толькі на гэтым баку вуліцы. Мураваная ратуша, вядома, што мела калоны, праз усё 19 стагоддзя існавала, і згарэла ў канцы 19 стагоддзя, і з таго часу ратуша не аднаўлялася. Цікава было б яе аднавіць. Мы маем эту плошчу рэальна, которая сфармавалася у самым канцы 15-го, пачатку 16 стагоддзя. Планіроўка Ліды не змянілася. Я правяраў версію пра паходжанне горада, што, магчыма, версія паходжання як мястэчка. Характэрны такі прыклад, што каля скрыжавання дарог узнікала плошча, вакол яе разасталася мястэчка. Не. У часе шурфоўкі археалагічнай разведкі в аколіцах плошчы не ўдалося знайсці матэрыялаў раней 16 стагоддзя. Это значыць тая версія пра тое, што імпульсам да развіцця горада быў замак, і горад развіваўся ад замка на поўнач, пацвердзілася. Асабліва цяжкімі для Ліды былі войны ад сярэдзіны 17 стагоддзя і да 30-х гадоў 18 стагоддзя. Гэта найперш 13-гадовая вайна Рэчы Паспалітай з маскоўскай дзяржавай. Ліду і замак неаднойчы бурылі, захоплівалі расійскія войскі. У 1655, а в 1659 годзе ваявода Хаванскі пасля цяжкай адчайнай абароны замак здабыў. Потым горад, канешне, быў увесь спалены. Потым у час паўночнай вайны шведы некалькі разоў праходзілі праз Ліду. У 1702 годзе яны взорвалі вежы Лідскага замка, пакінулі там залогу. Потым яшчэ праз некалькі гадоў праходзілі, налажылі кантрыбуцыю, спалілі горад. У 18 стагоддзі, в 70-е гады пачатку, уже тады Рэч Паспаліта фактычна была сатэлітам Расіі. Тут прыходзілі расійскія войскі. Перад першым падзелам Рэчы Паспалітай яны тут мелі пастой і прымушалі жыхароў за гэта плаціць. Акрамя таго, ад 17 стагоддзя пачынаецца ў Рэчы Паспалітай актывізацыя контррэфармацыі. І гэта таксама адбілася на Лідзе у постаці будаўніцтва касцёлаў. Вот, у прыватнасці быў збудаваны кармелійскі касцёл у 17 стагоддзі, 18 мураваны. Быў потым адбудаваны, перабудаваны фарны касцёл, касцёл з'явіўся піяраў, але ўжо ў 19 стагоддзі. І трэба сказаць, што вот это все те ліхалецці прычыніліся да таго, што не цалела старых будынкаў в гэтым горадзе, а тут былі і цэрквы праваслаўныя, потым уніяцкія. Былі і сінагогі, вот галоўная стала каля плошчы, называлася школа. Ну, як па традыцыі, таму што сінагога ў габрэйскай традыцыі называецца школа. І сталася так, што і пазнейшыя войны прычыніліся да таго, што ад часоў Вялікае княства Літоўскае найстарэйшай пабудовай застаўся фарны касцёл, збудаваны ў сярэдзіне 17 стагоддзя і перабудаваны ў канцы стагоддзя 18-го. Вось у канцы гэтага стагоддзя, 1795 годзе, сюды прыйшла Расійская імперія і пачаўся зусім новы этап гісторыі горада Ліды. У далёкім сярэднявеччы, сярод лясоў і багнаў, на беразе рачулкі тулілася невялікае паселішча. Яно такі магло застацца невялікай вёсачкай сярод тысяч і тысяч іншых у краіне лесу, якой заўжды была Беларусь. Але вось вялікі дзяржаўны муж, ліцвінскі гаспадар Гедымін, задумаўся над тым, як прыкрыць, забяспечыць важны стратэгічны кірунак, менавіта дарогу з Прусіі на Наваградак, першую сталіцу Вялікага княства Літоўскага. Дзяржава Тэўтонскага ордэна ў Прусіі знаходзілася ў амаль непарыўным стане вайны з Літвой
і рэгулярна высылала на яе тэрыторыю буйныя вайсковыя аддзелы. Напэўна, рашэнне Гедыміна пра пабудову замка на наваградскім накірунку саспела пасля 1314 года, калі буйны атрад прускіх рыцараў некалькі тыдняў трымаў у аблозе наваградскі замак. І хоць той паход для крыжакоў скончыўся нядала, але яны маглі прыйсці зноў і зноў. На наваградскай дарозе не было ні гораў, ні высокіх пагоркаў, каб размясціць замак. Але будаўнікі знайшлі выйсце. Замест непрыступнай гары яны знайшлі непрыступнае балота якраз на месцы вёсачкі Ліда. Будаўніцтва замка прыспешыла, дало імпульс развіццю паселішча. Это якраз той выпадак, той горад, пра які можна сказаць. Ён родам з Вялікага княства.